Я Яр. І я застаўся тут адзін. Няма больш маіх сумленных і добрых жыхароў. Але ж не. Ідзе годна. Хіба хоча развітацца. Мне здаецца, што Яр спіць моцным сном. Цяпло пад белай пухнатай коўдрай. Я разгрыбаю снег носам, прыкладваю вуха да зямлі, ды кажу: Ты чуеш мяне, дзядзечка Яр? Ты спіш? Тады я ўспамінаў усё сваё сабачае жыццё. Весь гэты холад, голад. Цяпер мясцёплы кут, свая пасцелька. Чаго яшчэ жадаць? А гэта мой чалавек. Увечары яна доўга не тушыць святло. Тады да нас прыходзіць дзядзечка Яр. Я доўга шаркаю нагамі за дзвярмі. Уваходзь, дзядзечка Яр, уваходзь. Мы цябе чакаем. Мы кипятим чайник, ставим на стол сочиво. Добра, даражэнькія. Спой нам, дзядзечка Яр. Мой родны клуб, дай суперкрылы, ляцець буслом за небасхілы, праз завірухі ды праз хмары шукаць згубіліся дзе мары, хто іх згубіў, дзе заблукалі, куды зляцелі, што шукалі, буслы не зменяць накірунку. Ляцяць, не просяць паратунку. Лаві, хапай чырвонай дзюбай, нясі дамоў, радзіме любай. Там недзе ёсць і моя мара. Вяртай. Тады я кладуся спаць і прашу. Дзядзечка Яр, а раскажы казку. Казку? Добра. Жылі-былі сабакі. Добрыя сабакі. І сярод іх быў моцны пёс Дазор. Яр — мой дом. Я — вольны пёс. Калісь у мяне быў свой чалавек. Ён трымаў мяне на чэпу і біў, але я іншага не ведаў. Таму і неяк нават любіў яго. Калі нашу вёску зламалі, ён сеў у машыну і паехаў. Я доўга бег за ім, ён выйшаў, пабіў мяне, я ўпаў, ён з'ехаў. Яшчэ некалькі дзён я чакаў яго. Потым прыйшоў адзін сабака і распавёў мне ўсё пра людзей. Цяпер я не веру ім. Цяпер не люблю іх. Яр — мой дом. Я — вольны пёс. Яшчэ сярод іх была далікатная Тая. Яр — мой дом. Калісь у мяне была моя сям'я, вельмі тонкая, інтэлігентная, але прыйшлі людзі ў чорным і ўвялі мою сям'ю. Куды? Не ведаю. Я доўга іх чакала, але больш не бачыла ніколі. Усё, што мне засталося, гэта ўспаміны і надзея на спатканне, таму Яр мой дом, і я вольная. Таксама была Мілашка. Усе яе абажалі. Яр — мой дом. Іншага я амаль не памятаю. Мяне любілі, але да моманту, пакуль я была малюсенькай, пакуль я не падрасла і не вырашыла паспрабаваць гэты бот на смак. Мяне выкінулі. Я спрабавала паўзці назад, спрабавала смяяцца, таму што раней мой смех выклікаў толькі захапленне. Я крычала, выла, звала, стагнала, што больш так не буду. Але ніхто не адгукнуўся. Яр — мой дом, і я вольная. Цяпер моя сям'я тут. Таксама сярод іх быў хворы. Яр — мой дом. Толькі ён прымае мяне такім, які я ёсць. Я заўсёды быў паэтам. Але людзі не любяць чуць праўду. Яны не любяць сапраўдныя вершы. Я захварэў з-за таго. Як толькі я захварэў, мяне адразу выкінулі. Але зараз моя сям'я вольныя псы. Мы любім наш яр. Ён ніколі не здрадзіць. Я ніколі не пакіну наш яр. Ніколі. Яшчэ сярод іх быў разумнік. Яр — мой дом. Я шмат чаго разумею. У майго чалавека было шмат кніг. Я шмат чаго ад яго даведаўся. Але калі я падрос і набраўся розуму, я стаў вельмі яго раздражняць, бо меў меркаванне на любую справу. І вось я тут, у родным Яры. І я вольны. А я годны. Я нарадзіўся тут і думаў, што застануся тут назаўсёды. Але давайце спачатку. Добры вечар, паважаны. Як справы? Я адразу адчуў давер, ды паказаў ёй хворую лапу. Справы неважныя. Яна накарміла мяне, змазала мою лапу. Ну, час развітвацца. Ты накормлены і падлечаны. Большага я табе зрабіць пакуль не магу. Пачакаем лепшых часоў, а яны абавязкова будуць. Ты можаш заўсёды разлічваць на маю дапамогу. Кожны з нас быў пакінуты. Камусь здрадзілі. У той час, калі мы сталі незручныя. Несімпатычна. Занадта умная. Ці проста хворыя. Але зараз у нас ёсць наш Яр. Мы пабудуем свой дом, новы дом, дзе кожны будзе патрэбен адзін адному. Дзе будзе жыць надзея ды любоў. Кипить работа, плыве пот і крики гул, як гром. Туды-сюды снуе народ, будуюць новы дом. Туды-сюды снуе народ, будуюць новы дом. Наш Яр, ён асабліва духмяны. Ён наліт пахамі да краёў, нібы велізарная чаша. Лопаты рэжуць глыб зямлі, звініць сталёвы лом. На месцы даўняй старыны будуюць новы дом. На месцы даўняй старыны будуюць новы дом. Пахі ўсе вагаюцца і вагаюцца. Кветкі раскрылі свае кубачкі. Усе пахі розныя, салодкі, горкі, мяккі. Штодзень угору сцены ідуць ушыр і ўдоўж кругом. Баліць мазолі, рвецца грудь, а ўсё ж будуюць дом. Баліць мазолі, рвецца грудь, а ўсё ж будуюць дом. Наш Яр кожным летам становіцца менш. Гэтай вясной насыпалі цэлую кучу каменя, пяску і гліны. Зноў хочуць будаваць нешта. Замест прыгожых кветак і духмяных траў зноў будзе ляжаць будаўнічае смецце. Усе нашалаюцца. Чаму ў нашым Яры? Куды нам падацца? Часам здаецца, што робяць гэта спецыяльна, каб нас знішчыць, каб нас проста больш не было. Вы чаго тут робіце? Мы чакаем, чакаем Каго ж гэта вы чакаеце? Нашага чалавека. Вашага чалавека? А дзе ж ён? Ён хутка вернецца. Бачылі? Яны чакаюць свайго чалавека. Ён іх раніцай прывёз? А зараз ужо вечар. Ну, ведаеце, калі раніцай, то дакладна ўжо не вернецца. Пакажыце ім іх месца. Так у нашым Яры з'явіліся два новыя сабакі. Іх так і празвалі — новыя. Першы час яны вока не спускалі з аўтобуснага прыпынку. І ўсё казалі пра свайго чалавека. Мой гаспадар такі моцны, такі моцны. Яго баяцца ўсе суседзі. Ён больш не вернецца. Пойдзем. Новыя неяк не маглі паверыць у тое, што іх чалавек Проста здраднік. Боже, ніколі б не стаў насіць ашыйнік. Это потому, что у тебя нет медалей. Затое у меня ёсць белы бранзалет, які мне падараваў вельмі добры чалавек. А мой человек породистый. У него есть медали. Ведаеце, лепшая парода — гэта пудзель. Точно, точно, мой человек пудель. Хаця не, я памыліўся. Лепшая парода — это шаўка. Да, мой человек шавка. Усе прывязаныя вельмі гордыя. Яны не вітаюцца з намі і робяць выгляд, як быццам мы ім не роўня. Мой человек мне как родной отец. Я так и называю его — батька. И когда он просит кого-то загнать или загрызть, я так и делаю. Знаешь, какой мой человек? А мой человек бегает быстрее вас. А у моего человека есть варта, на которой загнать. И я знаю. Вы бачылі. Аднак самая смешная з прывязаных — гэта Грета! Только попробуй подойти к моему балкону. Только попробуй гулять возле моего подъезда. Только попробуй забраться на мой балкон. Да. А потым наступае ноч. Гришка, шпиц, к ноге! Батька! Дозор, а как там? На воле? Хорошо? А на воле есть мышки-полевки? А как пахнет трава на овраге? Построиться! Приставить носы! Наперад! І лёгкім ценем мы крочым міма спячых дамоў. У носе свярбіць, прага пошуку кружыць нам галаву. Калі днём шмат паху, то ноччу ў іх прямо тонеш. Пахне неба, пахне месячнае святло, пахне сама цемра, а ў ёй як матылькі, так і ходзяць, так і шныряюць пахі. Пахамі пакрыта ўся зямля. Вось адны сляды, вось іншыя. Хтосьці бег, хтосьці ішоў у перавалачку. А вось тут краўся кот. Гэта праехала кола машыны. А гэта на зямлі змагаліся два хлопчыкі. А гэта скок-скок проскакал мяч. А гэта упал бохан хлеба. Вось! Прабіваецца з-пад каменёў маленечкі кавалак травы. Усё нам раскажуць пахі. Падчас начнога дазору мы шукаем сабачыя дзверцы. Шмат я чуў пра іх апавяданняў. Сабачыя дзверцы вельмі маленькія, пакуль не уткнешся ў них носам, ніколі не знойдзеш. Але калі знойдзеш, яны стануць вялікія, пройдзе кожны сабака. За гэтымі дзверцамі зусім іншае жыццё. Заўсёды цёпла і прыгожа, шмат дзічыны і ежы. А гаспадараць там адныя сабакі. Дзверка, дзверка, адчыніся. Дзверка, дзверка, адапрыся. Дзверка, дзверка, адчыніся. Дзверка, дзверка, адапрыся. намі глыбокае блакітнае неба. І бачыш там нешта далёкае і знаёмае, што хочацца ці нейкую песню спець. Ці паклікаць кагось. Ці проста расказаць нешта аб марах. І вось той самы момант шчасця, калі мае сябры, мае жыхары побач. І нам утульна разам. І мы марым. Бясконца наша мара аб свабодзе вядзе нас па зямлі і па вадзе, як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе. Як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе. Як сонца, што ніколі не заходзіць, як зорка, што ніколі не ўпадзе. А пасля гэтага мне прысніўся цудоўны сон. Я знайшоў сабачую дзверцу, а там стаяў мой чалавек. Яркае сонейка і сіняе неба. Глядзі, якое яно сіняе, якое ўсё роднае і прыгожае. Ідзем, ідзем, вакол нас лугі і белая пена кветак. Неба стаіць сінім купалам. Знізу яно блакітнае, а ўверсе бяздоннае і сіняе. І вось мы падыходзім да ўскрайку. Лес нас сустракае прахалодай. Добры дзень, дзядуля лес! Скрозь дрэвы заблішчала вада, і мы пабеглі да яе. Добры дзень, цётачка рака! Мы выкупаліся. Мокрыя і задаволеныя, крочым далей. Сустракаем паляны з вялікімі чырвонымі ягадамі. Доўга ідзем, стаміліся. А вось і яр, тут і адпачнеш. Добры дзень, родны яр. Хворы. Хворы прыташчыўся крыху жывы. Яго пабілі. За што яго так? Толькі за тое, што ён пісаў свае вершы? Падайце хвораму кавалачак луны, кавалачак мары, хоць бы дажыць да вясны. Усе мы зразумелі. Хвораму канец. Хочаш есці? Не ведаю. Прынесіце яму чагось. Ты трымайся. Чаго ты хочаш? Салёнай траўкі. А дзе ж яе ўзяць? Усю салёную траўку, якая была, засыпала каменнем і зямлёй, якую прывезлі камазы. Але ж трэба даць чагосьці хвораму. Мы прынеслі табе яблык. Кніга. Развітвайцесь. Дазор чакаў, каб я таксама пайшоў, але я сядзеў моўчкі і нікуды не ўхадзіў. Ты галоўнае нічога не бойся. А я і не баюся. Хворы. Там. Пад дошкай мае вершы. Трымай. Гэта цяпер тваё. Ладно. Дай мне твой белы бранзалет. Так, канешне. Прыгожы. Гэта былі апошнія словы хворага. А потым у Яры стала на аднаго вольнага пса менш. Я помшчу, я адпомшчу за хворага. Адпомшчу. Я адпомшчу. Я адпомшчу за хворага. Я адпомшчу! Сюды! Паўтарайце за мной! Мы адпомсцім за хворага! Мы адпомсцім за хворага! Клянемся! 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 Я разумеў, што ў гэтым няма нічога добрага, але я таксама разумеў, што з іншага боку адбываецца вялікая несправядлівасць і зло. Потым усё пайшло вельмі дрэнна. Сябры сталі хадзіць па начах і выследжваць тых, хто збівае невінных і засыпае яр. Па месцах! Взять! Увага! Родны, родны, родны край, я табе вораг, мяне не чакай. Родны, родны, родны брат, бойся мяне, я злодзей ты кат. Родная, родная, родная маці, я ваўкалака, хавайся ў хаце. Родны, родны, родны бацька, сын звар'яцеў, не трэба чакаць яго. Потым. Але спачатку была вялікая песня, аднак яна была нейкая іншая. Нешта урачыстае, але вельмі трывожнае. Яр мой родны засыпаюць. Яр мой родны забіваюць. Яр мой родны засыпаюць. Яр мой родны забіваюць. Яр мой родны засыпаюць. Яр мой родны забіваюць. Песня «Ляці ў далёкі шлях, віруе ў небе белы птах, што ведае, дзе мой бацькоўскі дом». Ён бачыць ту верную каханую, што мне наканавана. У садзе пад галінай бэзу чуліся нам гукі паланезу. Мне малюе сон, далёкі бераг, дзе душа адпачывае зноў, дзе музыка ў сэрцы, нібы крылы матылька, і мы з табой, руцэ рука. Там, на пагорку, белы храм, да яго ў дзяцінстве бегаў сам. Любіў глядзець святых на даўніх абразах. І белыя анёлы усміхаліся ў блакітных купалах. І чуліся чаруючыя гукі благавесту. Бог, барані мой край, ад бед і нягод, схавай, забыць нам усім, не дай, куды мы ідзем і адкуль мы ішлі, і ад сахі да зямлі, Мы. і ад лугоў да ракі, Мы. і ад лісоў да дуброў, Мы. да сакавітых спелых траў, Мы. павінны Да вытокаў душы, да роднай мяжы, нарэшце прыхінуцца. Ратуйце! Я ўрос у зямлю. Я не разумеў, як такое магчыма, а галоўнае, за што? Карцінкі мільгалі, нібы ва сне, калі ты бяжыш, а ногі не слухаюцца. Отпустите собак! Яны ни ў чым не вінны! Изверги! По статье ZZZ мы имеем полное право. Задание проводится на законных основаниях. Все, кто будет мешать выполнению задания, будут задержаны. Дазор! Дазор, ты чуеш мяне? Беги! Я нікуды не пабягу. Ну вось і ўсё. Вось і канец гэтай гісторыі. Ты чуеш мяне, родны Яр? Я уезжаю, але я абавязкова вярнуся. Чуеш? Не. Гэта толькі пачатак нашай новай цудоўнай гісторыі. Мы абавязкова вернемся домой. І ніхто не будзе адзінокі. Ніхто не будзе пакрыўджаны. Усім будзе цёпла і утульна. Гэта дзверка адчыніцца. Галоўнае ісці да яе, бо шлях пройдзе, ідучы. Чуеш, родны Яр, мы хутка вернемся. Сонца праменне стужкай вузкай ператкала помны вечар. Край бацькоўскі, край мой беларускі, я Табе кажу на развітанне, да спаткання, да сустрэчы. Я табе кажу на развітанне, да спаткання, да сустрэчы. Водар закінутага саду, у небе зоркамі лавіцца, таямніцы паркавых прысадаў. Пэўна, не аднойчы на чужыне будуць мроіцца і сніцца. Пэўна, не аднойчы на чужыне будуць мроіцца і сніцца. Зноў залунае наш штандар, палыхне ў нашы пажар, і паходнаю трубой зноў пакліча нас з табой на мужны бой мая радзіма, край адзін. Да яго згнання шлях вяртання, шлях змагання. Ростань на ростанях краіны, раніць думкі шлях абраны, прагне сэрца родныя мясціны. І радзімы вобраз ажывае растрывожанаю ранай, і радзімы вобраз ажывае растрывожанаю ранай. Дахі мястэчак, стрэхі вёсак, вежы замкаў і палацаў, гонкі храмаў, звонкі адгалосак. Клічуць да сябе, бо немагчыма з гэтым краем развітацца. Клічуць да сябе, бо немагчыма з гэтым краем развітацца. Зноў залунае наш штандар, палыхне ўначы пажар, і паходнаю трубой зноў пакліча нас з табой на мужны бой мая радзіма, край адзін. Да яго згнання шлях вяртання, шлях змагання. Воі прагнуць волі, воля, свет і доля, броні, звон ды коні, коні, кліч пагоні, крошым з багны ночы, з ночы шлях прарочы. Зноў залунае наш штандар, палыхне ўначы пажар, і паходнаю трубой зноў пакліча нас з табой на мужны бой мая радзіма, край адзін. Да яго згнання шлях вяртання, шлях змагання.